Каму Лукашенко сабраўся пакінуць уладу? Што здарылася на беларускай атамнай электрастанцыі, а таксама за што пакаралі міліцэйскага начальніка і чаму гэта раз'юшыла Рыгора Азаронка? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко паставіў крыж на марах сваіх сыноў пра крэсла прэзідэнта і даў беларусам нярадаснае абяцанне. Ён працягвае свае аграгастролі. І сёння, як звычайна на верталёце, завітаў у гаспадарку фермера спаджыткавічаў Міхаіла Шруба. Ён адзін з самых паспяховых незалежных аграрыяў, які займаецца і раслінамі, і жывёламі, паказваючы паспяховыя вынікі і зарабляючы мільёны даляраў. Напрыклад, у 22-м годзе гаспадарка Шруба толькі на рэалізацыі прадукцыі зарабіла амаль 3 мільёны даляраў чыстымі. Прычым сам Міхаіл Шруб у прысутнасці Лукашэнкі асабліва не какетнічаў. Ён адкрыта папрасіў аддаць яму зямлю суседняй дзяржаўнай гаспадаркі і нават шчыра параўнаў эфектыўнасць сваёй працы з працай дзяржаўных начальнікаў. В Туровщине земли в 2 раза больше, чем у нас. Второе, качество земли в 2 раза больше, чем у нас. Так? Лучше. Стоимость активов хозяйства в 2 раза больше, то есть вложено туда больше. На самом деле Туровщина продает молока в 2 раза меньше, чем мы, платит плату в 2 раза ниже, чем мы. Мы производим 7 тонн на гектар земли, они производят тонну на гектар земли молока. Паслухаўшы пра поспехі прыватніка, Лукашенко задаў губернатару Гомельшчыны Крупко пытанне, на якое той адказу не знайшоў. Он работает эффективнее, да, чем... 20% рентабельность, 68 миллионов Скажи, выручки в пожалуйста, год. почему он работает рентабельно, а ты нет? Назаров. Область работает рентабельно по результатах 5 месяцев, но уровень рентабельности 6,3. У него Но не 20. Не 20. Так в чем же все-таки причина? Может, отношение к делу, Александр Ильич? Опять дело в дисциплине Скорее технологической. всего, да. И это тоже. Ну а пасля Лукашенко нечакана сам завёў тэму свайго сыходу і перадачы ўлады. Ён заявіў, што сваім сынам нічога аддаваць не збіраецца, а плануе дзейнічаць па кітайскай сістэме. Вот там он, по замена детям передача власти. Дураки полные, они не знают, что это за такое работа. передается, это И столько клопоту передается. передать как называют, власть, да. это надо вот все, что ты сделал, упаковать и передать другим, чтобы они двигались по-китайски. Не так, как страну развалили, все уничтожили. Сегодня результат имеем такой. Што азначаюць такія абяцанні і якая ім цана, мы ўсе добра ведаем. Але ж нават калі Лукашенко тут не схлусіў, то навіны ўсё роўна атрымліваюцца так сабе. Бо такія планы азначаюць стварэнне вертыкалі, якая захавае цяперашнія метады кіравання і ні ў якім разе не дапусціць ані змены курсу, ані незалежных партый, ані празрыстых выбараў. Прасцей кажучы, Лукашенко хоча пакінуць пасля сябе татальны лукашызм, пад якім у яго марах Беларусь будзе жыць яшчэ доўга, а ў ідэале заўсёды. Праўда, падчас гэтай паездкі не абышлося без прыколаў. Аказалася, што Лукашенко следам за Трампам падсеў на народны сродак для пахудзення. Абыходзячы разам з Міхаілам Шрубам выставу яго прадукцыі, Лукашенко раптам звярнуў увагу на квашаную капусту. Ён нават падзяліўся сакрэтам, што пажылы лідар расійскіх камуністаў Зюганаў параіў яму есці тую капусту кожны дзень пасля абеду. І цяпер Лукашенко, які апошнім часам актыўна скідае лішнія кілаграмы, шукае сапраўдную квашаную капусту, але не можа яе знайсці. Прычым такая яго цікаўнасць да капусты дзіўным чынам супала з новым трэндам у адміністрацыі Трампа. Раней паведамлялася, што віцэ-прэзідэнт Злучаных Штатаў Джей Ді Вэнс прыкметна схуднеў пасля таго, як перайшоў на дыету з квашанай капусты і ферментаванай гародніны. Такім жа рацыёнам захапляліся іншыя паплечнікі амерыканскага прэзідэнта. Напрыклад, міністр аховы здароўя Роберт Кеннеді-малодшы сцвярджае, што за першы месяц такога харчавання страціў каля 9 кілаграмаў. У канцы ліпеня другі энергаблок беларускай атамнай электрастанцыі нечакана адключылі ад сеткі на 9 дзён. Афіцыйна гэта патлумачылі дыягностыкай электратэхнічнага абсталявання. Аднак крыніцы журналістаў партала «Зеркало» сцвярджаюць, што гэта адключэнне было не планавым, а экстранным, і насамрэч на станцыі адбылася аварыйная сітуацыя. Гэтым разам адбыўся працёк вады ў корпусе турбагенератара. Цягам тых 9 дзён праблему выпраўлялі, і пасля энергаблок быў зноў уключаны і выведзены на намінальныя параметры.
І тут цікава, што яшчэ ў 2017 годзе падчас будаўніцтва першага энергаблока расійскі фізік-ядзершчык Андрэй Ажароўскі папярэджваў аб пастаўцы на беларускую станцыю дэфектнага турбагенератара ад расійскай кампаніі «Сілавыя машыны». За год да таго аналагічны генератар прывёў да аварыі на новаваронежскай атамнай электрастанцыі і непланавага спынення энергаблока. Але ж беларускія ўлады ніяк не адрэагавалі на папярэджанне, і падобна, што генератар быў пастаўлены на беларускую АЭС. І тут таксама важна разумець, што сам па сабе такі працёк вады не з'яўляецца нейкай небяспечнай праблемай, і уцечкі, радыяцыі ці нейкага выбуху ад такога дакладна не здарыцца. Але ж тут ёсць праблема эканамічная. Усё ж станцыя павінна бесперапынна працаваць і выпрацоўваць электрычнасць, каб прыносіць у бюджэт грошы. А тут то адна нейкая паломка, то іншая. Ну і самае галоўнае – гэта нервовае стаўленне ўладаў да любой інфармацыі пра АЭС, бо пра яе, як пра нябожчыка, можна паведамляць альбо толькі добрае, альбо нічога. І такое маўчанне насцярожвае больш, чым наяўнасць нейкіх бягучых праблем. Бо ўсе разумеюць, што па такой логіцы нешта сапраўды сур'ёзнае чыноўнікі таксама будуць хаваць да апошняга. Беларускага міліцэйскага начальніка аштрафавалі за рускую мову. А у Рыгора Азаронка ад такога здарылася істэрыка. Вядомы актывіст Ігар Случак накіраваў нейкі зварот у міліцыю Ляхавічаў, што ў Брэскай вобласці па-беларуску. І паводле заканадаўства на пісьмовыя звароты грамадзян трэба адказваць на той дзяржаўнай мове, на якой звярнуліся. Але ж ляхавіцкія сілавікі даслалі свой адказ на рускай, на што Случак таксама паскардзіўся. І тут здарыўся цуд. Выканаўца абавязкаў начальніка мясцовай міліцыі Алексей Паплаўскі стаў на бок закона. Падпалкоўнік запэўніў, што ў дачыненні да начальніка аддзела аховы правапарадку, які рыхтаваў неналежны адказ, будуць, цытата, прынятыя меры матэрыяльнага ўздзеяння. Прасцей кажучы, ігнараванне роднай мовы абыдзецца правінцыйнаму міліцэйскаму начальніку ў капеечку, і ад такога развіцця падзей неверагодна прыгарэла ў Рыгора Азаронка. Ён тут жа выкаціў абураны пост, у якім назваў усё гэта глупствам і здрадай. Таксама прапагандыст лічыць, што для нязгодных з Лукашэнкам беларусаў заканадаўства працаваць не павінна. Цытата: «Закон пра звароты грамадзян на ворагаў народа не распаўсюджваецца». Канец цытаты. Дарэчы, пра закон. З пачаткам бітвы за ўраджай Лукашенка даручыў адпраўляць у войска ўсіх, хто тармозіць уборачныя работы, і ўжо ў пачатку жніўня паведаміў, што па краіне набралі каля 500 нядбайных чыноўнікаў і спецыялістаў для адпраўкі ў акопы альбо асваення запушчаных сельгаззямель. Ну а Міністэрства абароны пазней нават паказала, як праходзяць зборы ў участках сіл спецыяльных аперацый. Цяпер журналісты партала «Зеркала» вырашылі даведацца, а якім такім законам рэгулюецца гэтая адпраўка людзей у войскі і на прымусовыя працы, а таксама як увогуле аплачваецца ўсё гэта і чаму служба ў войску раптам ператварылася ў новы спосаб пакарання. Пад выглядам звычайнай грамадзянкі журналістка патэлефанавала ў абласныя выканкамы і ваенкаматы і пачула вельмі дзіўныя адказы. Напрыклад, у Гродзенскім аблвыканкаме шчыра прызналіся, што пра аплату нават і не думалі і лічаць, што ніякіх грошай такія штрафнікі не атрымаюць. Таксама няма ніякага заканадаўчага акта, які рэгулюе адпраўку нядбайных работнікаў на зборы альбо на грамадскія працы. І гэта пры тым, што сама адпраўка ўжо пачалася. Чыноўнікі запэўнілі, што дакумент у распрацоўцы і яго чакаюць на гэтым тыдні. У Брэскім аблвыканкаме мяркуюць, што для гэтага дзіўнага працэсу будзе асобны указ Лукашэнкі. Але калі яго падпішуць, ніхто не ведае. Але і тут кажуць, што праца штрафнікоў будзе бясплатнай. Прычым абласныя чыноўнікі прагаварыліся пра адзін важны момант, які раней не агучваўся. Папярэдне чакаецца, што калгаснікам-штрафнікам спачатку прыйдзецца ўсё ж дапрацаваць на жніве, ну а ўжо потым іх будуць адпраўляць на гэтыя самыя карныя зборы. Бо народу ў полі і так не хапае, таму пакуль што збіраюцца толькі складаць спісы штрафнікоў, ну а ўжо пасля жніва перадаваць іх у Мінабароны ці яшчэ куды там трэба. Дарэчы, адзін цвярозы адказ прагучаў ад чыноўнікаў Гомельшчыны. У мясцовым камітэце па сельскай гаспадарцы паведамілі, што кіруюцца выключна беларускім працоўным кодэксам, а ў ім не прапісана ніякіх пакаранняў у выглядзе штрафных работ, стройбатаў ці вайсковых збораў. Больш за тое, па законе дырэктар асобна ўзятай арганізацыі нават не можа перавесці чалавека на іншае месца працы без згоды самога работніка. Па законе для гэтага павінна быць нейкая вытворчая неабходнасць.
Тым часам іншым беларусам улады ўсё яшчэ помсцяць за 2020 год. І цяпер стала вядома, чаму некаторым кампаніям забараняюць праводзіць культурныя мерапрыемствы. Былыя сілавікі з Белпол змаглі атрымаць шэраг данясенняў Мінкульта Беларусі ў адміністрацыю Лукашэнкі. І гэтыя дакументы тычацца разглядаў заяў арганізатараў культурных мерапрыемстваў. І самае цікавае – гэта прычыны адмоў. Самая папулярная прычына, па якой выпісваюць 36% адмоў, гэта артыкул 81 Кодекса аб культуры і лісты ад КДБ. А гэта значыць, што творчая дзейнасць заяўніка, на думку уладаў, пагражае бяспецы дзяржавы. Амаль 14% адмоў выдалі на падставе таго, што кіраўнік з'яўляецца падпісантам за альтэрнатыўнага кандыдата ў прэзідэнты альбо падпісантам адкрытага ліста дзеячаў культуры супрацьдзейнай улады і за правядзенне новых выбараў. Яшчэ 14% адмоў чыноўнікі выпісалі праз дэструктыўную грамадзянскую пазіцыю кіраўнікоў альбо правядзенне культурных мерапрыемстваў з удзелам дэструктыўна настроеных акцёраў. У Беларусі збіраюцца ўвесці абавязковыя зоркі для гатэляў. І выдаваць іх будзе дзяржава. Для атрымання нават адной зоркі гасцініца мусіць мець у кожным нумары інтэрнэт і тэлевізар. Прычым аказалася, што для часткі аб'ектаў гэта будзе азначаць патрэбу ў абнаўленні. А тыя, хто не зможа забяспечыць мінімальны ўзровень, могуць часова прыпыніць працу да ліквідацыі недахопаў. Асобную ўвагу плануецца надзяляць сэрвісу. Персанал хочуць навучаць, каб павысіць узровень абслугоўвання кліентаў. Цяпер у Беларусі агулам налічваецца 664 гасцініцы, але хутка іх стане больш. Дзеючая дзяржаўная праграма прадугледжвае рост колькасці гатэляў, санаторыяў і дамоў адпачынку на 30%. Беларусы выкупілі рэдкую выяву Берасця 17 стагоддзя. Гравюра пад назвай «Горад і замак Берасця-Літоўская» была створаная ў 1696 годзе ў нямецкім Нюрнбергу. Гэта адзіная дэталёвая выява старога Берасця, якое было цалкам знішчанае ў 19 стагоддзі ўладамі Расійскай імперыі для будаўніцтва Брэсцкай крэпасці. Сама гравюра каляровая, з ручной размалёўкай, памерам 35 на 49,5 см. Яна адлюстроўвае аблогу Берасця ў маі 1657 года. Тады горад асадзілі шведскія войскі Карла X Густава разам з венграмі і запарожскімі казакамі. Пасля трохдзённага гарматнага абстрэлу гарнізон здаўся, а яшчэ праз 2 тыдні шведскае войска пакінула горад, перадаўшы яго венграм. Менавіта пра гэтыя падзеі і распавядае гравюра. На першым плане бачная панарама шведска-венгерска-казацкага войска каля сцен горада, а ў цэнтры знаходзіцца панарама і план Берасця з умацаваннямі замкам, касцёламі і сінагогай. Твор быў набыты ініцыятывай Мальдзіс на сродкі Дар'і Сліш і ў будучыні будзе перададзены ў музей гісторыі горада Берасця ў якасці грамадскага падарунка. Літаральна на днях у Беларусь вернецца спёка пад 40 градусаў. У нашу краіну ідзе антыцыклон Ральф. У суботу чакаецца тэмпература ў раёне плюс 30, а ў нядзелю днём ад плюс 28 да 34. Месцамі па Брэсцкай вобласці чакаецца нават да плюс 36. Спёка пратрымаецца да аўторка, калі яе зменяць дажджы, якія пройдуць па ўсёй краіне. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.